Прывітанне, мае даражэнькія. Напэўна, вы ўжо засумаваліся па гісторыях Гарэзы Піпі, якая мінулым разам схадзіла ў школу і вырашыла, што пакуль яшчэ не гатовая стаць вучаніцай. Ну што ж, калі ў школе Піпі не спадабалася, то, можа, тады спадабаецца ў цырку? Зараз даведаемся. Слухайце, сябры. Аднойчы у маленькі гарадок, дзе жылі Піпі, Томі і Аніка, прыехаў цырк. І ўсе дзеці пабеглі да мам і да тат прасіцца туды. І вось, крэпка сціскаючы ў кулачках грошы, Томі і Аніка прыбеглі да Піпі. Тая была на верандзе з канём. Яна заплятала ягоны хвост у маленькія коскі, якія аздабляла чырвонымі банцікамі. «Я думаю, што сёння ў яго дзень нараджэння», – сказала яна. «І таму ён мусіць быць прыгожым». «Піпі», – Томі гаварыў, запыхаўшыся так хутка, яны беглі. «Піпі, хочаш пайсці з намі ў цырк?» «Я магу пайсці з вамі куды заўгодна», – сказала Піпі. «Але не ведаю, ці я магу пайсці з вамі ў зырк. Бо я не ведаю, што такое зырк. Гэта балюча?» «Ды ты што?» – сказаў Піпі. «Нічога не балюча. Гэта такая забава. Коні, клоуны, прыгожыя паненкі, якія ходзяць на канаце. Але за гэта плацяць грошы», – сказала Аніка, «каб прыйсці туды і глядзець». «Ратунку!» – крыкнула Піпі і заплюшчыла вочы. «Плаціць грошы за глядзенне? Я тут днямі хажу і зыркаю. Хто ведае, колькі я ўжо назыркала?» Яна павольна расплюшчыла адно вока і, вырачыўшы яго, пачала ім глядзець туды-сюды. «Ды б колькі не каштавала», – сказала яна, – «але трэба зірнуць». Нарэшце Томі і Аніцы ўдалося растлумачыць Піпі, што такое цырк. І вось яны апынуліся ў цырку. І такім чынам Піпі, Томі і Анікі дасталіся месцы на вельмі прыгожых чырвоных фатэлях адразу перад манежам. Томі і Аніка некалькі разоў абарочваліся, каб памахаць сваім аднакласнікам, якія сядзелі нашмат далей. «Што гэта за дзіўная саамская хацінка?» – сказала Піпі, агаломшана аглядаючыся. «Але я гляджу, яны прасыпалі пілавінне на падлогу. Не тое, каб я была такая ўжо прыдзіра, але, на мой погляд, выглядае неахайна». Томі растлумачыў Піпі, што пілавінне ва ўсіх цырках сыплюць на падлогу, каб па ім беглі коні. На памосце сядзеў цыркавы аркестр, які раптам грымнуў марш. Піпі дзіка запляскала ў ладкі і падскоквала на крэсле ад захаплення. «Слухаць таксама платна? Ці гэта можна рабіць і бясплатна?» – спытала яна. І ў гэты момант адсунулася завеса ад выхаду для артыстаў, і адтуль у чорным фраку з бізуном выбег цыркавы канферансье, а разам з ім 10 белых коней з чырвонымі плюмажамі на галовах. Канферансье шчоўкнуў бізуном, і коні пабеглі кругам па манежы. Канферансье шчоўкнуў яшчэ раз, і тады ўсе коні сталі пярэднімі нагамі на бар'ер, які агароджваў манеж. Адзін з коней спыніўся проста перад месцамі, дзе сядзелі дзеці. Аніцы зусім не спадабалася, што конь быў так блізка. Яна ўціснулася ў фатэль як мага глыбей. Але Піпі нахілілася наперад і, узяўшы коня за капыт, сказала: «Здарова! Горача вітаю цябе ад імя майго коня. У яго таксама сёння дзень нараджэння, хоць банцікі ў яго ў хвасце, а не на галаве». Калі нумар скончыўся, канферансье ветліва пакланіўся, і коні пабеглі з манежа. Праз імгненне завеса зноў адкрылася, і з яе выйшаў асляпляльна белы скакун, а на яго спіне стаяла прыгожая спадарыня ў зялёным шаўковым трыко. Яе звалі міс Карменсіта, так было напісана ў праграме. Скакун пайшоў рыссю па пілавінню, а міс Карменсіта вельмі спакойна стаяла на спіне яго і ўсміхалася. І тут нешта адбылося. Акурат тады, калі скакун бег міма месца Піпі, нешта шурхнула ў паветры, і гэта быў ніхто іншы, як Піпі. І вось яна ўжо стаіць на спіне коня за міс Карменсітай. Міс Карменсіту спачатку гэта настолькі ўразіла, што яна ледзьве не звалілася з коня, а потым узлавалася і пачала махаць рукамі ў сябе за спінай, каб Піпі саскочыла. Але нічога ў яе не выйшла.
Грамм на 200 паспакайней, калі ласка, сказала Піпі. Не толькі табе хочацца павесяліцца. Не паверыш, але іншыя таксама заплацілі. Публіка ў цырку не змагла стрымаць смеху, але канферансье не смяяўся. Ён падаў знак апранутым у чырвонае ахоўнікам, каб тыя спынілі каня. «Што, нумар ужо скончаны?» – расчаравана сказала Піпі. «Эх, толькі развесяліліся». «Шкадлівы дзіця!» – прашипеў канферансье праз зубы. «Прэч з дарогі!» Піпі засмучана паглядзела на яго. «А што такое?» – сказала яна. «Чаго ты злуешся на мяне? Я думала, што сэнс у тым, каб усе прыемна бавілі час». Яна саскочыла з каня, пайшла і села на сваё месца. Але тут жа падышлі два бамбізы-ахоўнікі, каб выкінуць яе прэч. Яны схапілі яе і паспрабавалі падняць. Але нічога не выйшла. Піпі сядзела нерухома, і не было ні адзінага шансу зрушыць яе з месца, як яны не стараліся. Ахоўнікі паціснулі плячыма і пайшлі. Тым часам пачаўся наступны нумар. Міс Эльвіра мусіла хадзіць па канаце. Яна была ў ружовай цюлевай спадніцы і з ружовым парасонам у руцэ. Яна зграбна пабегла частымі крокамі па канаце, узмахвала рукамі, рабіла разнастайныя трукі, проста залюбуешся. Але калі яна дайшла да маленькай платформы ў канцы каната і павярнулася, там стаяла Піпі. «Што ты на гэта скажаш?» – задаволена сказала Піпі, убачыўшы агаломшаны выраз твару міс Эльвіры. Міс Эльвіра нічога не сказала, толькі саскочыла з каната і кінулася на шыю канферансье, які быў ейным татам. І канферансье зноў адправіў ахоўнікаў прагнаць Піпі. Гэтым разам іх было аж 5, але публіка ў цырку закрычала: «Не чапайце яе! Мы хочам глядзець на гэтую рудую дзяўчынку!» Канферансье быў зусім незадаволены тым, што Піпі выступае ў ягоным цырку. Ён хацеў пазбавіцца ад яе, і таму цішком адключыў механізм, які трымаў канат нацягнутым. Ён быў упэўнены, што Піпі зваліцца. Але Піпі не ўпала. Яна пачала гайдацца на канаце, канат боўтаўся туды і сюды, Піпі гайдалася ўсё хутчэй, хутчэй, і раптам саскочыла проста на карак канферансье. Той так спалохаўся, што кінуўся бегма. «Вось гэты конік весялейшы будзе», – сказала Піпі. «Але чаму у цябе няма султанчыкаў у валасах?» Потым Піпі вырашыла, што час вяртацца да Томі і Анікі. Яна злезла з канферансье і села на сваё месца. І пачаўся наступны нумар. Канферансье пакланіўся публіцы і сказаў: «Шаноўны шпадарства! А зараз вы зможаце назіраць найвялікшы дзіва ўсіх часоў! Наймацнейшы мужчына ў свеце, нікім яшчэ не пераможаны, дужы Адольф!» І на манеж выйшаў сапраўдны здаравіла. Ён быў у трыко цялеснага колеру і ў леапардавай шкуры на сцёгнах. Ён самадаволена пакланіўся публіцы. «Толькі палюбуйцесь, які мускулятур!» – сказаў канферансье і папляскаў па руцэ дужага Адольфа. «А зараз, шаноўны шпадарства, я зрабіць вам цудоўны прапанова. Хто з вас выйсці супраць дужы Адольф, хто адважыцца пабароць наймацнейшы мужчына ў свеце, даю 100 крон. Цэлых 100 крон, толькі ўявіце, шаноўны шпадарства!» «Што ён сказаў?» – спытала Піпі. «І чаму ён так дзіўна гаворыць?» «Ён сказаў, хто заваліць здаравілу, атрымае 100 крон», – сказаў Томі. «Гэта я магу», – сказала Піпі. «Але мне здаравілу шкада, ён выглядае добрым». «Ты не зможаш», – сказала Аніка. «Гэта ж наймацнейшы мужчына ў свеце». «Менавіта», – сказала Піпі. «А я наймацнейшая дзяўчынка ў свеце. Улічвай гэта». Тым часам дужы Адольф паднімаў вялікія жалезныя гіры і гнуў папалам тоўстыя жалезныя пруты, каб паказаць сваю сілу. «Ну, шпадарства!» – крыкнуў канферансье. «Сапраўды ніхто не жадае зарабаць 100 крон?» «Не, я сапраўды так не думаю», – сказала Піпі і пералезла цераз бар'ер на манеж. Убачыўшы яе, канферансье зусім раз'юшыўся. «Прэч! Я не хацець цябе бачыць!» – прашипеў ён. «Слухай, чаму ты заўсёды такі няветлівы?» – сказала Піпі. «Я ж проста хачу схапіцца з дужым Адольфам».
Тут не место для ха-ха, сказаў канферансье, а кыш адсюль. Але Піпі прайшла міма яго проста да дужага Адольфа. Яна ўзяла яго вялікую далонь і ад душы паціснула яе. «Давай падужаемся з табой. Ты і я», – сказала яна. Дужы Адольф паглядзеў на яе, нічога не зразумеў. «Хвіліначку, і я пачынаю», – сказала Піпі. Так яна і зрабіла. Яна, як мае быць, абхапіла дужага Адольфа за пояс, і яшчэ да таго, як нехта зразумеў, што ўрэшце адбываецца, паваліла яго на маты. Дужы Адольф падхапіўся з пабарвавелым тварам. «Ура, Піпі!» – закрычалі Томі і Аніка, і астатнія людзі ў цырку таксама закрычалі «Ура, Піпі!» Канферансье сядзеў на бар'еры і заломваў рукі. Ён быў раззлаваны, але дужы Адольф быў яшчэ больш раззлаваны. Ніколі ў жыцці ён не трапляў у настолькі жудасную сітуацыю. Зараз ён пакажа гэтай рудой дзяўчынцы, які дужы Адольф магутны дзяцюк. Ён кінуўся, да яе зрабіў захоп. Але Піпі стаяла нерухома, як скала. «Ты можаш лепей», – сказала яна, падбадзёрыўшы яго. Піпі вызвалілася ад яго захопу, і праз імгненне дужы Адольф зноў ляжаў на матах. А Піпі стаяла побач і чакала. Але нядоўга. З рыкам ён ускочыў і, як маланка, кінуўся на яе. «Трам-парам-пам-пам», – сказала Піпі, і ўсе людзі ў цырку пачалі тупаць нагамі, падкідваць шапкі і крычаць «Ура, Піпі!». І калі дужы Адольф трэці раз кінуўся на Піпі, яна высока ўзняла яго ўгару і на выцянутых руках абнесла кругам па манежы. Потым яна зноў паклала яго на маты і патрымала там. «Ну, сябручок, думаю, мы на гэтым скончым», – сказала яна. «Весялей, чым цяпер, ужо не будзе». «Піпі пераможца! Піпі пераможца!» – крычалі ўсе людзі ў цырку. Дужы Адольф уцёк, як мага хутчэй, а канферансье быў вымушаны выйсці і працягнуць Піпі 100-кронавы банкнот, хоць выглядаў ён так, нібыта хутчэй жадаў яе з'есці. «Калі ласка, фройлен», – сказаў ён, – «калі ласка, вашыя 100 крон». «Ды ну», – грэбліва сказала Піпі, – «што мне рабіць з гэтым кавалачкам паперы? Можаш запячы ў ім селядзец, калі хочаш». І пайшла назад на сваё месца. «Надта цягамотны гэты ваш зырк», – сказала яна Томі і Анікі. «Не зашкодзіць трошкі паспаць. Але пабудзіце мяне, калі яшчэ спатрэбіцца якая дапамога». Яна адкінулася на фатэлі і тут жа заснула. Так Піпі прахрапела ўвесь той час, пакуль клоуны, шпагаглытальнікі і людзі-змеі паказвалі сваё ўменне Томі, Аніцы і астатняй публіцы ў цырку. Я думаю, што Піпі ўсё адно была найлепшая, шапнуў Томі Аніцы. Вось так, мои даражэнькія. Атрымалася, што замест таго, каб проста паглядзець на выступленне ў цырку, Піпі сама стала артысткай і нават улюбёнкай публікі. Толькі вось здаецца мне, што ніколі б у сваім жыцці Піпі ў той цырк не патрапіла, калі б не сябры Томі і Аніка. Бо сяброўства – вялікі скарб, мае маленькія. Заўсёды пра гэта памятайце. Ну а цяпер час класціся ў ложак, каб пабачыць цікавыя і добрыя сны. Дабранач, мае маленькія. Нашы маленькія гарэзы і дарослыя жэўжыкі. Калі вам падабаецца тое, што мы робім, калі ласка, падпішыцеся на наш канал. Паставьте падабайку, пакіньце каментар. Гэта важна для алгарытмаў Ютуба і, безумоўна, для нас. Так яшчэ больш дзетак і іх бацькоў па ўсім свеце змогуць пабачыць новую казку і іншыя праграмы канала Бэйбус. А па спасылцы да гэтага відэа нас можна падтрымаць данатамі. Гэта дапаможа нам у стварэнні новых казак і розных іншых праграм. Шчыра дзякуем за тое, што вы з намі. Да хуткай наступнай сустрэчы на старонках чароўных гісторый.